Сейчас это вот такой красавец. Этот дом на военных фотоснимках 1940 года. У военный і дарэвалюцыйны час дададзены будынак выкарыстоўваўся як жылы. Да рэвалюцыі прыватным уласнікам быў Рутман Абрам Вульф Рувинович. В генеральном плане мясцовасці, размешчанай каля віленскай драмы ў горадзе Магілёве на Дняпры ад 19 жніўня 1940 года. Як бачым, на гэтай мясцовасці знаходзіліся караульная і каменны правіанскі магазин. Адпаведна спісу, дом нумар 41 на вуліцы Віленскай у гады вайны атрымаў нумар 47. Пад гэтым нумарам ён патрапіў у звесткі аб жыллёвым фондзе горада Магілёва. Двухпавярховы з каменнымі сценамі. У тыя пасляваенныя часы гісторыя будынка была звязана з лёсамі некаторых знакамітых магілёўцаў. Так, у гэтым доме займаў кватэру на другім паверсе мастак-акварэліст Фёдор Кісялёў, кавалер медаля Францыска Скарыны. Таксама у доме пражывалі прадстаўнікі футбольнай дынастыі Ланько, якія гулялі за футбольную каманду Днепр. Дом, які даследуецца намі пасля нацыяналізацыі яго ў 1924 годзе, уваходзіў у жыллёвы фонд. Тут размяшчаліся кватэры, якія прадстаўляліся працаўнікам і служачым горада Магілёва. Нам вядома імя аднаго з жыццоў дома да вайны. Гэта нехта, хто б сумняваўся, Глікін, на якога быў запісаны адзіны на ўвесь дом тэлефон за нумаром 9096. Много лет он выглядел вот так. Я видела его из окна именно вот таким. И мне он казался похож на прибалтийскую архитектуру. Гэты дом уяўляе сабой сучасны адміністрацыйны будынак, узведзены ААТ «Альфа» у адпаведнасці з рашэннем Магілёўскага гарвыканкама ад 1993 года. Перад вайной яна называлася вуліцай Шмідта, пачынаючы ад набярэжнай ракі Дубравенкі, насіў нумар 23. Ён выглядаў пасля войны. Это фотография от 1983 года. А сегодня, друзья, 22 сентября 2025 года, как вам такой шикарный замок?